Добрый день, паважаныя гости! Ведаць гісторыю Вялікай Айчыннай вайны – гэта абавязак кожнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Ёсць горкая памяць у нашай радзімы. У гады вайны загінула больш за 3 мільёны мірных жыхароў і ваеннапалонных Беларусі. Тэрыторыя нашай краіны была акупавана нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў чэрвені 1941 года. Акупанты палілі гарады і вёскі. У гады вайны на тэрыторыі Беларусі было спалена не менш за 12 348 населеных пунктаў, 48 вёсак Ляхавіцкага раёна. Створана звыш 580 канцэнтрацыйных лагераў і больш за 170 гета. Жудасныя адносіны акупантаў да беларусаў былі вызначаны ў плане ОСТ. У вёсцы Чырвоны бераг Гомельскай вобласці існаваў канцэнтрацыйны лагер «Перасылкі» для дзяцей ва ўзросце ад 8 до 14 гадоў, якіх адпраўлялі ў Германію ў якасці донараў. Аб жудасных падзеях, якія адбываліся на тэрыторыі нашай радзімы, сведчаць мемарыяльныя комплексы. Вязнямі канцэнтрацыйных лагераў з'яўляецца Мілюк Павел Адамавіч і Кіеня Алена Антонаўна. У музеі захаваліся іх успаміны аб знаходжанні ў канцэнтрацыйных лагерах. Скульптурная кампазіцыя яма ў горадзе Мінску сведчыць аб знішчэнні яўрэйскага насельніцтва ў гады вайны. На гэтым месцы існавала гета, у якім загінула каля 100 000 яўрэяў. У горадзе Ляхавічы было расстраляна 4725 яўрэяў. Памяццю гэтай трагедыі з'яўляюцца брацкія магілы на вуліцы Заходняй і Арлоўскага. У выніку даследавання крымінальнай справы на тэрыторыі Ляхавіцкага раёна з красавіка 2021 года устаноўлены факты, якія пацвярджаюць знішчэнне насельніцтва ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Пракуратура Ляхавіцкага раёна устанавіла раней невядомыя малыя населеныя пункты, спаленыя нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Трагедыя адбылася ў сакавіку 1944 года. За дапамогу партызанам карнікі расстралялі 13 жыхароў хутароў ля вёскі Савейкі, у тым ліку 9 дзяцей, а дамы спалілі. У чэрвені 2022 года было ўстаноўлена месца масавага знішчэння людзей на ўскрайку лесу паміж Куршынавічамі і Новымі Будамі. Мы ганарымся тым, што ў войнах наша краіна ніколі не была агрэсарам, але заўсёды бараніла сябе, сваю праўду і веру. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб зберагчы мір на зямлі. У гэтым найвялікшае прызначэнне чалавека.